Хлопцы з The Tubes ніяк не супакояцца. Цяпер у іх новая група под назвай «Лёс». You could heal, break me down. Як гэта чытаць: лёс, лус, лось? But you choose to let me drown. Я знайшоў, што гэта шведскае слово і азначае ён свабодны, вольны. І гэта просто смешна. Уже который раз за апошнія тыдні заўважаю, што нашы артысты называюць праекты, песні ці спяваюць, ну, на любой мове, але толькі не на беларускай. А можа, я і дарма булькаю, і «Лёс» — гэта ўсё ж такі адсылка да слова лёс, судьба. Don't you think У складзе нового гурта не хапае толькі Рыжага, Ламакін на вакале, гітары, Мурашка на басу. Песня гучыць супер, круто, але, ну, якіх-небудзь відавочных адрозненняў ад «Радыёслэм», ну, папярэдняй групы Стаса Ламакіна, я нешта не пачуў. Гэта ўсё тая ж хіпстерская музяка без агрэсіі, брытанская хваля, англамоўная лірыка і зноў не хіт. А вось у The Tubes хітамі былі амаль усе песні.